Сёлета ўзброеным сілам Беларусі споўнілася 100 гадоў. Урачыстасці з нагоды Дня абаронцаў Айчыны ладзіліся ва ўсіх гарадах і раёнах вобласці. Парад войскаў і мітынг прайшлі і ў абласным цэнтры. Кіраўніцтва вобласці, прадстаўнікі працоўных калектываў і грамадскіх арганізацый, ветэраны і школьнікі сабраліся на плошчы Перамогі ля манумента савецкім воінам, партызанам і падпольшчыкам. Ваенна-патрыятычная праграма пачалася з ускладання кветак і вянкоў да вечнага агню. Удзельнікі мітынгу аддалі даніну павагі загінуўшым у гады Вялікай Айчыннай вайны. Са святам віцяблян і ўсіх абаронцаў Айчыны павіншаваў старшыня віцебскага гарвыканкама Віктор Николайкін. Святочную праграму прадоўжылі паказальныя выступленні віцебскіх кадэтаў. Некалькі батальёнаў прайшлі ўрачыстым маршам, а рота 103-й асобнай гвардейскай мабільнай брыгады выступіла з аркестрам. Я выбрал носить погоны военные, потому что с детства обращал внимание больше на военных людей, так как они были очень дисциплинированные, всегда ходили с такой выправкой. Мне всегда тянуло к оружию, то есть мне это все нравилось. Праздник, который объединяет всех нас, мужчин и женщин, которые рожают героев, которые защищают свято свою родину. И я горжусь, что я жил в Советском Союзе и что живу в современной Беларуси. Праздник это для меня святое. В этот великий день, праздник вооруженных сил, столетия, День защитника Родины, я хочу, конечно, всех поздравить витебчан с этим великим праздником, пожелать здоровья, пожелать всем стойкости, мужества, уверенности в завтрашнем дне, хорошего праздничного настроения. Всех с праздником, уважаемые, дорогие, родные витебчане. Святочныя мерапрыемствы, прысвечаныя Дню абаронцаў Айчыны, працягваліся ў канцэртнай зале «Віцебск». Тут сабраліся прадстаўнікі розных пакаленняў, ад ветэранаў вайны да маладых салдат і афіцэраў віцебскага гарнізона, а таксама прадстаўнікі моладзевых арганізацый і навучальных устаноў горада. Словы падзякі і віншаванні гучалі ў адрас ваеннаслужачых і ветэранаў узброеных сіл з пажаданнямі поспехаў у працы і службе на карысць краіны.